Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Ну і выбачаемся за невялічкую тэхнічную затрымку пачатку нашага стрыма. Справа ў тым, што наша спікерка, а гэта паліталагіня, экспертка стратэгіі і аналітыкі, міжнародная сакратарка з адзіночання беларускіх студэнтаў Аліна Харысава знаходіцца на выездзе на канферэнцыі. Ну і вось канферэнцыйныя справы, ну трошку яе затрымалі, таму подключыліся не своечасова, хвілінка ў хвілінку, але ўжо радуе тое, што ўсё ж таки на сувязі. Прывітанне, Аліна. Прывітанне, Зміцер. Давай, можа быть, з гэтага і пачнем. Мне ёсць такія падазрэнні, што ты на досыць цікавай канферэнцыі ў Стакгольме. Так, я знаходжуся ў Стакгольме, і тут две канферэнцыі запар праходзяць. Першая гэта была канферэнцыя пра моладзь, гендер для дэмакратычнай Беларусі, якая праходзіла учора з падтрымкай Міністэрства замежных справаў Швецыі і таксама з удзелам Святланы Ціханаўскай. Сёння і заўтра праходзіць канферэнцыя па моладзі краін усходняга партнёрства, і тут сабраліся як вось шведскія прадстаўнікі, так прадстаўнікі Рады Еўропы і таксама прадстаўнікі з усіх 6 краін усходняга партнёрства. Так. Увогуле, у чым, ну я не ведаю, адметнасць і значнасць гэтых канферэнцый? Ці гэта, як любяць пісаць тыя, хто сочыць за тратамі грошай, якія выдаткоўваюцца на дэмакратычную супольнасць, што вот замест таго, каб на палітвязней, так вот на всякую ерунду там гендерную там ці яшчэ якую-нибудь трацяцца гэтыя грошы. То у чым каштоўнасць? Ну, трэба разумець, што грошы дэмакратычныя сілы на гэта не вытрачаюць. Грошы, якія з'яўляюцца ў дэмакратычных сіл, яны ідуць на тыя справы, там, на падтрымку медыа, на падтрымку палітвязняў і гэтак далей. Гэта такая форма падтрымкі, якую нам прапаноўваюць нашыя замежныя партнеры. То бок у гэтай сітуацыі гэта Швецыя. І калі нам такое прапаноўваюць, гэта і добрая магчымасць, каб нейкія сувязі наладзіць, і каб растлумачыць шведам, што адбываецца ўвогуле, чаму важна падтрымліваць. А шведы, яны таксама укладаюцца грашыма як дзяржава на падтрымку палітвязняў. І то бок, калі мы гэта ўздымаем у Швецыі гэтае пытанне і паказваем ім, чаму гэта важна, гэта таксама дапамагае палітвязням. Хоць і ускосна, але трэба ўсе шляхі для нарошчвання вось гэтай дапамогі выкарыстоўваць. І другое, гэта тут зноў ж такі, гэта две розныя канферэнцыі. Напрыклад, сёння гэта больш такое па нетворкінгу і па таму, як ісці прыходзіць да дэмакратыі вось ва ўсеагульным вось гэтым кантэксце краін усходняга партнёрства, але ўчора мы больш фокусаваліся на Беларусі. І гэта было цікава, таму што гэта не проста канферэнцыя была, дзе вось прыйшлі спікеры, пагаварылі штосьці на сцэне, усе астатнія паслухалі і выйшлі, а мы таксама там мелі магчымасць папрацаваць разам, вынайсці нейкія новыя ідэі ў тых накірунках, на якіх фокусавалася канферэнцыя, то бок на моладзі ў палітыцы, на інклюзіўнасці, і былі даволі цікавыя ідэі, нават прапанавалі удзельнікі канферэнцыі. Я вось была ў працоўнай групе па моладзі ў палітыцы, і, напрыклад, адна з прапановаў досыць класных, як мне падаецца, гэта як зрабіць палітыку больш адкрытай, больш транспарэнтнай. І ідэя была такая, што беларусам не хапае паразумення, што ўвогуле адбываецца ўнутры дэмакратычных структураў. І, напрыклад, калі мы глядзім на практыкі нейкія сусветныя, вось у Еўрапарламенце ёсць некалькі такіх па-за Еўрапарламентам ініцыятываў, якія фіксуюць усе рэзалюцыі, якія прымаюцца ў Еўрапарламенце, і можна паглядзець, што за рэзалюцыя, хто канкрэтна прагаласаваў за што. Можна абраць канкрэтнага чалавека, каб паглядзець, за што ён галасаваў. У нас такога няма. У нас людзі проста змяшаліся ў кучу, ніхто не разумее ні ідэалагічныя нейкія разыходжанні, нічога, не мае гэтага паразумення, і таму вось была прапанова, напрыклад, зрабіць вось такую там старонку, якая дапамагала адсочваць, за што ўвогуле людзі галасуюць, якія дакументы разгляджаюцца, якія зараз
у працэсе напісання і каб можна было неяк на гэтыя працэсы таксама паўплываць, і гэта зусім не складаная ініцыятыва для рэалізацыі. Як сказаў адзін з удзельнікаў, гэта патрэбен толькі адзін разумны чалавек праграміст, які ўсё наладзіць, і там пара дзён. Вось, але гэта можа добра паўплываць на працэсы. І гэта была толькі адна з ідэяў. Вось такіх ідэяў шмат паўстае падчас такіх канферэнцый, калі там ёсць прасторы для супольнай працы. А на жаль, у нашай сітуацыі, калі ў нас дэмакратычныя сілы, яны раскіданыя па ўсёй Еўропе, і няма шмат магчымасцяў, каб усім сабрацца і пабрэйншторміць і знайсці нейкія новыя ідэі. А у нас такія ўмовы, што нам крэатыўнасць, яна крытычна важна зараз, таму што у нас такая унікальная сістэма, калі мы у выгнанні павінны бароцца з вось гэтым рэжымам, які фінансуецца вельмі моцна з боку Расіі. Нам вельмі важна быць крэатыўнымі, таму такія канферэнцыі могуць дапамагаць такое рабіць. Вось акурат такія пытанні з гэтай нагоды, не пра крэатыўнасць, а пра канферэнцыю дадзеную канкрэтную. Дарэчы, я безумоўна не памятаю і не ведаю усіх наших гледачоў і нават каментатараў, але вот я звярнуў увагу, што менавіта сёння вот ужо под другім эфірам піша каментары глядачка пад нікам Гардзейчык Дар'я. Дзякуй, Дар'я, за цікавасць. Спадзяюся бачыць вас часцей не толькі на сярод гледачоў, але і сярод каментатарак наших стрымаў. Вось пытанне ад Дар'і. Наколькі шведскія калегі і каляжанкі у курсе беларускай павесткі? Ці не трэба было ізноў з нуля тлумачыць, што у нас адбываецца? На канферэнцыі даволі дасведчаныя людзі, і моладзь яна больш дасведчаная ў тым, што адбываецца ў Беларусі, што сапраўды цікава, але ўсё ж такі на такія канферэнцыі не прыходзяць проста рандомныя людзі, яны прыходзяць з пэўнай цікавасцю да тэмы. Усё ж такі ўсё роўна прыходзіцца тлумачыць, што адбываецца і якія змены, таму што замежнікі яны ўспрымаюць сітуацыю не як штосьці, што вельмі хутка можа змяняцца. То бок яны ўспрымаюць так, што яны пачыталі там нейкую пэўную навіну, яны пачулі штосьці пэўнае пра Беларусь, і ў іх гэта фіксуецца ў галавах як вось нейкая канстанта, што вось яно вось так і існуе. Хаця рэжым вынаходзіць новыя нейкія метады, як вось рабіць нейкія транснацыянальныя рэпрэсіі, як рэпрэсаваць людзей унутры краіны. Вось гэта сітуацыя з тым, што вызваляюць палітвязням, але як працягваюць рабіць рэпрэсіі ўнутры Беларусі, это ўсё пастаянна змяняецца, і вось не трэба іх дзяржаць заўсёды у курсе, што ўвогуле адбываецца, таму што яны не прывыклі да вось такіх хуткіх зменаў рэжыма. Дарэчы, вось сапраўды пра тое, ведаюць, не ведаюць, што адбываецца, мяне вельмі так здзівіла сёння таким аповедам Вольга Добравольская у нас у эфіры, калі яна сказала пра тое, што яна як юрыстка перыядычна сутыкаецца з такімі праблемамі, калі беларусаў дэпартуюць з Беларусі, ці, скажем, там прымаецца рашэнне аб дэпартацыі ў Беларусь. І яна кажа, вось буквально днямі таксама была там у памежнай службе, і звяртаючыся да памежнікаў, маладыя, кажа, там хлопцы, дзяўчаты такія, такое, маладыя, і кажа, што вы не спяшайцеся з вынясеннем рашэння о дачыненні да беларусаў. Усё ж таки сітуацыя такая ў нашай краіне, навошта лепей больш разабрацца, больш часу патраціць на высвятленне ўсіх абставінаў, чым вот так вот сходу раз і там дэпартаваць, а чым там скончыцца для чалавека, гэта невядома. І пытаюцца: так а што там у вас такое? У вас ж ужо там ўсё нармалізавалася, вон пачобу-то ўжо выпусцілі. Так што такое ўжо? Так што нічога страшнага, хай сабе едуць, што там такога у вас адбываецца. То бок людзям сапраўды трэба тлумачыць, прытым тыя, якія вось суседзі побач, якія сутыкаюцца не дзе-небудзь там у далёкай Скандынавіі там ці Францыі ці яшчэ дзе-небудзь, а вот табе под бокам. І такая сітуацыя. То бок просто ўжо далёка адышоў 20-й год, ці не хапае інфармацыі, ці вот з чым гэта звязана, на твой погляд?
У першую чаргу недахоп інфармацыі тое што медыйнае поле оно перакрываецца іншымі інфаповадамі, то бок у першую чаргу гэта была спачатку Украіна, якая просто перахапіла павестку, то бок да 22 года мы даволі высока трымалі на міжнароднай павестке Беларусь. Пасля вось здарылася вайна ва Ўкраіне, напад Расіі на Украіну, пасля там і Іран, і Ізраіль, Палестына, і чаго толькі няма, і таму гэта ўжо дзесьці просто там на задворках трымаецца беларускае пытанне і праблема ў тым што замежныя медыі яны не супер моцна ахопліваюць вось то што адбываецца ў Беларусі, то бок яны вычапляюць толькі самае гучнае, а самае гучнае гэта то што вызвалялі палітвязняў апошнім часам, то бок у замежнікаў сапраўды складаецца такое ўражанне што ў Беларусі ўсё неяк нармалізуецца, што вызваляюць людзей, а пра рэпрэсіі там даволі часта не кажуць нічога пра тое, колькі яшчэ засталося палітвязняў, пра тое, як тыя вызваленыя жывуць у Беларусі, пра тое, як іх дэпартуюць па сутнасці кудысьці ў там Літву, у Украіну, як іх вывозяць туды прымусова. Пра гэта амаль што нічога не кажуць і канешне можна зразумець, таму што мы радуемся, усе цешымся, таму што людзі выходзяць на волю, але вось гэтую зваротны бок вось гэтай сітуацыі яго вельмі важна паказваць. На жаль, не ўсе замежнікі, не ўсе там журналісты краінаў Еўропы яны нават самі атрымоўваюць гэтую інфармацыю, таму што яны просто як працуе журналізм у такіх пытаннях, яны ж просто вось таксама там падпісаны на розных людзей, на розныя навінавыя парталы, і яны просто штосьці там пабачылі, вычапілі і хуценька напісалі навіну для свайго парталу, і то бок яны вычапляюць вось толькі самае гучнае, самае эмацыйнае. І таксама вось на гэтай канфе учора узгадвалі пытанне, так як тут ёсць таксама прысутнічаюць актывісткі арганізацыі, якія працуюць, якія дапамагаюць людзям ЛГБТК супольнасці, і падымалася пытанне таго, што вось, напрыклад, раней у Еўропе можна было падавацца на уцякачества на гэтай глебе, што вось можа пераслед быць у Беларусі ці там у Расіі раней. Але, на жаль, зараз заканадаўства яно больш жорсткае становіцца, але падавацца на вось refugee статус па гэтым пытанні нельга больш, таму што просто патрабуюць нейкія доказы таго, што ты сядзеў, што на цябе што быў нейкі фізічны гвалт і гэтак далей. То бок просто гэта просто адзін з прыкладаў, але вельмі часта беларусам адмаўляюць з-за таго, што няма нейкіх вось канкрэтных доказаў, калі цябе ўжо затрымлівалі, ўжо збівалі і гэтак далей, хаця ты разумееш, што тебе зараз дэпартуюць, і там усё гэта і здзейсніцца, там і затрымаюць, і згвалтуюць, і ўсё астатняе. Вось давай, можа быть, гэтую тэму працягнем, але з такога ракурса троху, не тое што дзіўнага, а вот троху такога з афіцыйнага. Мы с тобой не один раз звярталіся да такого аналізу подборки, якую вот збірае з замежных СМІ МЗС ці там у адміністрацыі Лукашэнкі. Адмысловы чалавек там работает, збіраеце розныя цытаты, якія на карысць рэжыма працуюць. Я разумею, что тут ёсць цытаты з розных СМІ. По прынцыпу, ведаеш, як Канапацкая так выклала ў сябе на Фейсбуку фотку, дзе яна сядзіць у рэдакцыі, вот, як высветлілася потым раённай газеты Брукліна, вот, а пракаментавала гэта, што амерыканская прэса следзіць за маім візітам у США. Вот. Но как бы тут таксама ёсць пэўныя такія СМІ такога ж узроўня, але тым не менш, цытаты. Defense 24, Польша. Сближение США и Беларуси вынуждает Евросоюз реагировать. Этот сдвиг происходит на фоне заметного снижения эффективности существующей стратегии изоляции. Режим Лукашенко остается внутренне стабильным и более тесно связанным с Москвой, чем до 2020 года. Политика ЕС сегодня характеризуется ограниченной координацией США и низкой способностью добиваться ощутимых политических результатов. Парадигм шифт Пакистан таксама ідзе про тое, что
скажем так, калийная дипломатия Вашингтона преуспела в установлении практического и взаимовыгодного диалога с Минском, чего не удалось достичь экономическому давлению и политической изоляции со стороны европейцев. Калибр Азербайджан, президент Беларуси Лукашенко последовательно выступают за дружеские и добрососедские отношения со всеми государствами, тем более с бывшими советскими республиками. Ну и далее там, что вот Евросоюз, там тыры-пыры, все вот эти вот справы. Гэта, ну вот, гэта ўсё ж таки там еўрапейская, ну за выключэннем калібра азербайджанска, такая вот прэса рознага ўзроўню, але вось такія тэзісы. Гэта ўсё ж таки тэза прасоўваецца пра тое, што Еўросаюз мусіць неяк перагарнуць старонку, пераглядзець палітыку дачыненняў з Мінскам, і наколькі чуюць гэтую пазіцыю? Мне надо, наверное, предупреждать, когда эти выборки точечные есть из СМИ, но каждый раз, когда они публикуют вот эти выдержки из СМИ, я прохожусь по каждому СМИ конкретно. Я пытаюсь найти, есть ли там действительно такая статья, которую они цитируют. Я сейчас пройдусь вот по некоторым проблемам, которые есть вот в пуле первого и не только в целом в белорусской пропаганде, как они доносят вот эту фальшивую повестку про стремление Европы перевернуть страницу. Самое главное — это то, что смешивается правда и вранье. То есть самые опасные методы пропаганды — это не когда просто напрямую говорят вранье, это когда говорят правду, в которую вмешивают вранье, которое абсолютно другой контекст задает всему происходящему. Как они это делают? Они это делают посредством того, что они выбирают довольно нейтральные фразы из каких-то известных таких trustable, с большим доверием СМИ, выбирают это в эту подборку, а все остальное наполняется тем, что принадлежит либо публикациям из СМИ каких-то также диктатур, авторитарных режимов по типу Азербайджана, по типу того же Китая. Второе — это они ссылаются на европейские СМИ, которые на самом деле просто зарегистрированы в каких-то европейских странах, но имеют достаточно такую репутацию маргинальных СМИ, которые абсолютно пророссийские, их очень мало кто читает. В основном это там поздние переселенцы, например, ну вот представители русского мира в Европе, которые тоже присутствуют. И третье — это недостаточно достоверные переводы. То есть это постоянно я замечаю на белорусском телевидении, в каналах, где они вот цитируют какие-то СМИ. Да, они берут какую-то статью, они публикуют оттуда выдержку, но наполняют это какими-то выборочно там вкидами слов, которые определенную эмоциональную тональность задают этому месседжу, но при этом этих слов там нет. Это очень часто такое случается, что иногда они просто даже на телевидении накладывают фальшивый перевод, который на самом деле там не звучал. Это очень частая практика. И в этих публикациях это тоже очень часто делается. Поэтому никакого смягчения повестки, конечно, где-то это выборочно может говориться, но официальной такой политики в Европе нету. Что-то я перешла на российскую, на российскую цитовали. Ну, зразумела, то бок Еўропа на самой справе как бы гэта не тренд, вось гэтыя выказванні у еўрапейскім палітыкуме, у палітычным эстэблішменце. Не, асабліва з боку еўразвяза, як вось з інстытуцый Еўрапейскага Саюза, такога няма. Нейкія пэўныя прадстаўнікі нейкіх краінаў ці партый, яны такое могуць сказаць, але афіцыйнай палітыкі такой, афіцыйных зменаў палітыкі, яны не разглядаюцца, зараз няма такой змены. Вось. І гэта такі цікавы тренд, таму што мы аднойчы ўзялі вось з вами Зміцер такія цытаты з гэтых СМІ, каб разглядзець іх, таму што там вось нейкі цікавы інфаповод быў. А пасля я пачала регулярна просто вось так правяраць кожны раз. І кожны раз там ці неіснуючыя СМІ, ці неіснуючыя заявы, ці неправільны пераклад, таму на вось тое, што рэжым спрабуе неяк свае дзеянні
ім надаць нейкай легітымнасці за кошт таго, што яны цытуюць нейкія замежныя СМІ, у якіх ёсць, напэўна, давер беларусаў. Чаму яны свой давер падвышаюць цытатамі замежных СМІ? Напэўна, таму што на свае СМІ ўжо нельга спасылацца, у беларусаў няма столькі даверу, а трэба паказаць, што вось глядзіце, дзесьці там у іншых краінах таксама так кажуць, у Еўропе. Вось, таму там хутчэй за ўсё будзе таксама враньё, трэба заўсёды перавяраць першыя крыніцы. Гэта я кажу для ўсіх тых гледачоў, якія чытаюць вось пул першага і думаюць, ого, там напісалі ў BBC пра Лукашэнку. Ну, дарэчы, вось калі браць гэтую ж подборку, то там, безумоўна, это я там уже там у падвале паглядзеў, а на першым месцы там оказывается усе замежныя СМІ, прычым такія вот, ну, вельмі там нібыта салідныя. Яны ж пісалі про тое, як адсвяткавалі ў Москве, але найперш у Мінску дзень перамогі 9 траўня. Вот увага ўсіх СМІ сусветных была звернута да плошчы перамогі ў Мінску і слухалі, што ж там вот Лукашенко скажа з нагоды гэтага свята і гэтак далей. Але давайте мы не тое, што адбывалася каля помніка перамогі на плошчы перамогі, а што адбывалася з нагоды гэтага дня у Еўропе. Я ведаю, што у той же самай Нямецчыне, дзе ты вось жывеш, там досыць так сур'ёзна рыхтаваліся да святкавання, аднавілі гэтыя забароны на выкарыстанне нацысцкай і камуністычнай бальшавіцкай сімволікі і гэтак далей. Але што насамрэч адбывалася ў гэты дзень? Ёсць пэўныя гарады Еўропы, дзе арганізоўваюць вось такія маршы, і, напэўна, самы такі гучны кожны год гэта Берлін. У Берліне ёсць помнік савецкім войскам, і туды прыходзяць дзесяткі людзей. Канешне, гэта ў СМІ, у інстаграмах і так далей, гэта выглядае супер масіўна, маштабна, што шмат людзей прыйшло. Насамрэч, гэта больш маштабу дадае тое, як сябе гэтыя людзі паводзяць, таму што гэта амаль што заўжды людзі, якія пад алкаголем, якія супер сябе неадэкватна ведуць, крычаць, яны збіваюць паліцыянтаў, збіваюць тых, хто з украінскімі сцягамі прыходзіць. І таму гэта вельмі такі гучны івэнт кожны год. Тут павінна адзначыць, што ў Еўропе ў гэты дзень святкуецца дзень Еўропы. Таму еўрапейцы, яны былі заняты сваімі святамі і на гэта не звярталі так асабліва ўвагі. То бок для іх гэта такі дзень міра, дзень яднання. Гэта больш такое сапраўды свята. Ну так, і вось тыя прадстаўнікі расійскага свету, я б так сказала, якія святкавалі гэта ў Берліне, напрыклад, яны зрабілі вось гэта бессмертны полк шэсце і пасля пачалі святкаванне, дзе сапраўды пачалі проста бухаць на вуліцы, да іх падыходзілі міліцыянты, было заведзена з дзесятак справаў, была вялізная драка з удзелам 5 паліцыянтаў і ну так, вось, таму гэта вельмі гучная справа. Сімвалы сапраўды забараняюць, але расійскія прадстаўнікі, якія хочуць гэта святкаваць, яны таксама кожны год спрабуюць абысці гэтыя абмежаванні. Напрыклад, георгіеўская лента, яна забаронена. Але з чым яны прыходзяць? Яны прыходзяць проста з памаранчавымі лентачкамі. І гэта ўжо нельга неяк забараніць. То бок яны аб гэтым дамаўляюцца ў чатах, можна знайсці паведамленне пра тое, што яны вырашылі замяніць на вось проста такія лентачкі георгіевскія замяніць на такія лентачкі, але неяк прыйсці і даказаць паліцыі, што гэта трэба забараніць, што па сутнасці гэта для іх азначае адно і тое ж, ну няма такіх доказаў. Вось, за гэта нельга забараніць. І таксама за савецкую сімволіку, яна была ў гэтым годзе таксама забаронена, і узбуджана было там з 20 справаў за выкарыстанне. Прытым, зноў жа такі, ось так
фашысцкая сімволіка заўсёды знойдзецца. Там то прыходзяць з партрэтамі шамана, то прыходзяць, уключаюць песню «Я рускі» ці «Матушка земля». І, на жаль, паліцыя ў Нямецчыне нічога з гэтым не робіць. Я больш чым упэўнена, што ў Польшчы такое немагчыма, але вось у Берліне, напрыклад, я была супер здзіўленая, што ходзяць проста на вуліцы і падздымаюць усе гэтыя кадры для расійскага тэлебачання, для першага канала, для там Расія канала, і гэта ніяк не забаронена. І мне падаецца, што гэта вялікая недапрацоўка нямецкіх уладаў, таму што нельга, каб проста на 5-й год вайны, якая вядзецца паўнамаштабная, прысутнічалі на вуліцах Берліна прапагандысты з расійскіх каналаў. Вось. Ну, вось, сапраўды, з гэтай нагоды пытанне ад гледача Мір Он, ён пытаецца, а чаму такіх буйных не дэпартуюць? Ну, і сапраўды, я бачыў відэо, дзе некая цёценька на грудзях з партрэтам Пуціна была. Наколькі я таксама разумею, вось менавіта партрэты гэтых дзеячоў таксама потрапілі под гэтую забарону. І вось гэтых аматараў Пуціна, рускага міра, ну чаго іх не вяртаюсь? Ну, хочаш ты рускага міра? Ну, калі ласка, дуй у рускі мір, яго там хапае, замкадам так увогуле, вон шыры расійскія, давай вперед с туалетом на улице. Чым праблема? Ну, на эмоцыях так, конечно, вельмі хочацца сказаць, і мне б таксама хацелось бы, каб такіх прадстаўнікоў было як мага менш, але трэба разумець, хто гэтая аўдыторыя, якая прыходзіць туды і крычыць там за Пуціна і ўсё астатняе. Гэта з большасці две катэгорыі людзей. Ці тыя, хто ажаніліся, там выйшлі замуж за немцаў і яны ўжо сядзяць з нямецкім грамадзянствам, то бок куды іх дэпартаваць? Гэта іх па сутнасці краіна. А яшчэ там патрэбна было адмаўляцца ад папярэдняга грамадзянства раней, то бок гэта дакладна людзі чыста з адным паспартам. Другая катэгорыя гэта познія переселенцы, і гэта вельмі праблематычная аўдыторыя, таму што Расія разумее, што у іх ёсць вельмі вялікая аўдыторыя, вось якія познія переселенцы у Еўропе і ў першую чаргу ў Нямецчыне. Гэта людзі, у якіх немцы былі, нямецкія продкі былі рэлакаваныя у Казахстан, у Узбекістан, а пасля яны проста пацвердзілі, што ў іх былі нямецкія карані, і яны пераправіліся жыць у Нямецчыну. Гэта людзі, якія сябе лічаць рускімі. Яны маглі ніколі ў жыцці не быць у Расіі, але яны сябе лічаць рускімі. І яны жывуць у сваіх расійскамоўных баблах, у іх ёсць знаёмыя сябры толькі вось расійскамоўныя людзі, яны глядзяць расійскае тэлебачанне. Яно не забароненае. І расійская аўдыторыя вельмі добра ведае расійская дзяржава вельмі добра ведае гэтую аўдыторыю. У іх ёсць мэтанакіраваныя праграмы, якія там прапагандуюць галасаваць за АФД, напрыклад, за ультраправую партыю. Таму што расійская прапаганда разумее, што гэта людзі, якія вельмі па-сяброўску ставяцца да Расіі, але пры гэтым у іх ёсць нямецкі пашпарт. І вось гэта і прычына, чаму гэтых людзей зноў жа такі не могуць дэпартаваць. Таму што Нямецчына з'яўляецца іх краінай. У іх нямецкія продкі, яны рэлакаваліся, яны атрымалі нямецкае грамадзянства, адмовіліся ад папярэдняга, якое ў іх было, і іх нельга нікуды проста выдварыць з гэтай краіны. Гэта людзі, якія грамадзяне ў Нямецчыны і маюць такія погляды. Чаму яны такія маюць погляды? Вось гэта ўжо іншая справа, што трэба працаваць не з гэтымі людзьмі, не іх кудысьці рэлакаваць, а трэба працаваць з тым, што ёсць на вуліцах Нямецчыны расійскія прапагандысты, што людзі спакойна ўсталёўваюць сабе там тэлебачанне і глядзяць там Russia Today ці штосьці яшчэ ў Нямецчыне. Вось гэта з'яўляецца праблемай. Таму што, канешне, ёсць свабода слова, але калі мы пад свабодай слова падразумеваем таксама прысутнасць каналаў, якія прапагандуюць фашысцкую ідэалогію і забойствы людзей, там скончваецца ўжо свабода слова. Яны павінны блакавацца і кантралявацца нямецкай дзяржавай. Згодны. І вось это один шлях такого уплыву гібриднай, такой можа быць гібриднага уплыву на грамадства нямецкае і не толькі нямецкае. Гэта вось праз прапаганду, праз расійскамоўныя суполкі былых грамадзянаў Савецкага Саюза, Расіі і гэтак далей. Але хацелася б яшчэ один момант разглядзець. Апошнім часам на тэрыторыі Еўрасаюза і ў Нямецчыне, і ў
Польшчы той же самой і ў іншых краінах дастаткова часта былі выпадкі, калі вербавалі людзей на тое, каб яны там альбо займаліся шпігунствам, альбо здзяйснялі нейкія тэрарыстычныя акты, там падпалы, там дыверсіі ці яшчэ што-небудзь. І вось я глядзеў інфармацыю ад нямецкіх менавіта спецслужбаў, якія казалі, што мы раней думалі, і так яно раней было, што гэта былі такія такія разовыя, кагосьці завербавалі, каб ён там зрабіў якую-нибудь, зладзіў дыверсію там ці яшчэ што-небудзь, там афішы якія-нибудь там расклеіў, там падпаліў ці яшчэ што-небудзь, і ўсё. А зараз мы звярнулі ўвагу на тое, што вербуюцца цэлыя банды, ці ствараюцца, ці засылаюцца, ці з мясцовых, і гэтыя банды на пастаяннай аснове займаюцца вось такой дыверсійна-тэрарыстычнай дзейнасцю. Наколькі гэта сапраўды заўважна і як гэта ўплывае на еўрапейскае грамадства? Гэта не тое, каб супер гучна неяк гучала, і не тое, каб людзі гэта абмяркоўвалі шмат. Я думаю, што сапраўды ўсё роўна застаецца галоўным метадам вербоўкі. Гэта вербоўкі кропкавыя, то бок кожнага чалавека паасобке, таму што вось такіх палезных ідыётаў знаходзіць занадта лягчэй, і занадта лягчэй знайсці шляхі камунікацыі з імі, то бок праз даркнет, праз проста там падкупіць, ці там вось такія нейкія метады, то бок людзі гатовыя проста за нейкія грошы, не зусім разумеючы, што яны робяць, зрабіць нейкую рэч, якая нагадзіць там беларускім дымсілам ці камусьці яшчэ, ці нямецкай дзяржаве. Хутчэй гэта кажа пра тэндэнцыю, што яны вынаходзяць нейкія новыя метады вербоўкі, а значыцца, ёсць нейкія групы людзей, якія аб'ядноўваюцца па інтарэсах і гатовыя на глебе таго, што яны аб'яднаныя на нейкіх інтарэсах, ісці дапамагаць беларускім спецслужбам, расійскім спецслужбам, то бок хутчэй за ўсё гэта кажа пра тое, што вынаходзяцца нейкія такія субкультуры, якія гатовыя гэта рабіць. І гэта застаўляе напружвацца, таму што як фарміруюцца зараз гэтыя субкультуры, яны сфарміруюцца таксама праз соцсеткі. Праз соцсеткі, праз пэўныя чаты ў розных каналах, і гэта чаму еўрапейцы насамрэч яны больш і больш за кожнай такой навіны напружваюцца ў бок тэлеграму. Яны вельмі не любяць тэлеграму, адрозненне там ад вось нашай дыаспары, ад беларусаў, увогуле ад украінцаў, расіян. Яны у іх няма даверу да тэлеграму, потому что у Телеграме вось нейкія такія групоўкі, яны занадта хутчэй фарміруюцца. Вось. Тацяна піша: Аліна, я за вашу каманду на выборах УКР ужо прагаласавала. А Владимир Кисляк пытаецца: а галасавала ли Харысава? Я таксама падазраю, што на выборах в Координацыйную раду тое, што яна з'яўляецца сяброўкай аднаго са спісаў Координацыйнай рады, гэта не адмаўляе яе, не забіраю яе магчымасці самой галасаваць. Так што скажаце? Яшчэ не прагаласавала, там што была занятая, таму што сёння зранку, калі я собиралася прагаласаваць, там пачалася DDoS-атака, таму вось толькі зараз прыйшла з канферэнцыі, яна яшчэ будзе працягвацца сёння ўвечары, вось мы скончым, і я адразу пойду працаваць далей, але ўвечары я прагаласую абавязкова. Нагадаю, што я балатуюся ў спісе «Еўрапейскі выбар», таму калі вам падабаецца, што я раблю, што робяць мои калегі-прафесіяналы, прафесіяналкі, то галасуйце за наш спіс. Нумар 2. Дарэчы, а чаму адразу там DOS-атака і гэтак далей? Вот Алена Прыходзька, я не думаю, што она жартавала. Сур'ёзны чалавек, кіраўніца выбарчай камісіі. Яна сказала: гэта ж вот некалькі мільёнаў просто адначасова прыйшлі прагаласаваць. Падвіс троху там платформа. Я буду шчаслівая, калі па выніках галасавання гэта акажацца прычынай, чаму я сёння зранку не смогла прагаласаваць, але хутчэй за ўсё гэта ўсё ж такі спецслужбы, таму што яны апошнім часам і нават да пачатку галасавання спрабавалі досыць там сайты розных медыа наших беларускіх, сайты там Светланы Ціхановскай, спрабавалі там папрызнаваць экстрэмістамі каго толькі можна з тых, хто балатаваў всю Координацыйную раду, таму гэта вельмі паслядоўна і вельмі ўпісваецца ў гэтую логіку, што яны і пачалі гэтыя DDoS-атакі.
Увогуле, як на ваш погляд ідзе працэс вось менавіта выбарчая кампанія, наколькі спрацавала інфармацыйная вось гэта прасоўванне самой кампаніі, як вам бачыцца, наколькі цікавасць вялікая, Таму что вот я сёння раніцай звярнуў увагу на тое, что у чаце толькі рэфарматары і рэфарматаркі, прыйшоў адзін з карыстальнікаў. Ну а ў той чат как бы увогуле как бы людзі левыя абсолютно не трапляюць, ну якія хоць тым ці іншым чынам, але ў тэме, у движусе, там якой пазіцыі неважна, але как бы ў тэме, які прыйшоў сёння і пытаецца: а дзе, як, что там можна галасаваць? Я нешта ніфіга не ведаю, нідзе нічога не чуў. І ты думаешь, дзе чалавек жыў? Ну ладно, там хтосьці жыве сваё жыццё, палітыкай не цікавіцца і гэтак далей. Но калі ты нават у чат такі потрапіў, ну вот дзе ты быў? Вот, то бок гэта сведчанне таго, што ўсё ж таки цікавасці-то асаблівай няма, ці не інфармацыю не давялі, ці што? Калі мы паглядзім на любыя выбары, якія праходзяць у іншых краінах, там нават не кажучы пра Амерыку, якой найбольш за ўсё вытрачаюць грошы, вось калі мы пра еўрапейскія нейкія краіны там суразмерныя з Беларусі паразмаўляем, гэта вельмі вялікія грошы, якія ідуць на кампанію, на палітычныя кампаніі, на інфармацыйную ў першую чаргу. Тое, што робіцца на выбарах у Канстытуцыйную раду, гэта амаль што робіцца без нейкіх сродкаў. Гэта робіцца з дапамогай СМІ, з дапамогай вось Еўрарадыё, якое дало пляцоўку для дэбатаў, напрыклад, і па уласнай ініцыятыве тых, хто балатуецца. То бок я сама ведаю, там просто здымаеш відэа, сама ж мантуеш, сама ж пішаш тэкст. І, канешне, калі ты робіш усю астатнюю працу, калі ў цябе штосьці ёсць, акрамя таго, што ты балатуешся ў Канстытуцыйную раду, на гэта вельмі мала часу, ну, ёсць вольнага часу на гэтыя справы вельмі мала. І, ну так, вось, няма ні ў кога вось гэтых ресурсаў. І гэта з аднаго боку круто, таму што тыя людзі, якія ідуць, якія штосьці робяць, можна адразу пабачыць, што гэта іх уласная ініцыятыва, яны гэта робяць не толькі з-за таго, што не з-за таго, што ўвогуле, не з-за таго, што ў іх там ёсць нейкія грошы на кампанію. Гэта чыста ўласная ініцыятыва. З іншага боку, гэта ўплывае на тое, што мы не можам дасягнуць так шмат людзей, колькі мы маглі б дасягнуць, калі б у нас была дзяржава, калі б у нас былі ресурсы, такія, якія звычайна ідуць на прадвыбарную кампанію. То бок я ўпэўнена, што Лукашенко нават на свае вось гэтыя выбары, дзе няма выбараў, дзе ён адзіны кандыдат, ён вытрачае больш грошай з бюджэту, чым усе спісы разам узятыя. Просто на тое, каб зрабіць там лістоўкі, плакаты, баннеры па ўсёй краіне, каб дзесьці там на тэлебачанні пра гэта размаўлялі пра тое, які ён класны. Вось, таму, канешне, мы не дапрацоўваем. Канешне, мы не дапрацоўваем на поўны маштаб, як бы мы маглі б працаваць, калі б у нас былі нармальныя ресурсы. І быў бы цалкам вольны дасяг беларусаў унутры краіны да медыа, якія тут знаходзяцца ў выгнанні, таму што там ёсць перашкоды пэўныя ўсё роўна. Вось, таму так, інтарэсу недастаткова, але ўсё ж такі я бачу, што цікавасць нейкая ёсць. Некаторая моладзь гэта глядзіць просто з-за таго, што там, ну, нават калі там з пэўнага боку паглядзець, ім там цікава і там трошкі смешна, там дзесьці ў гэтаму палітычныя мемы знайсці. І гэта круто, таму што вось нават на гэтую канферэнцыю, якую я прыехала, яна больш прысвечана моладзі, таму тут больш маладых удзельнікаў. І мы што зрабілі ў першы вечар, калі мы прыехалі? Мы сабраліся ў лобі і глядзелі ўсе разам дэбаты на Белсаце. Ну, мне падаецца, што гэта ўсё ж такі сведчыць аб цікавасці нейкай, што моладзь так робіць, гэта ўжо, ну, пэўны прагрэс. Калі ў нас будзе больш і людзей, якія гатовыя дапамагаць, там валанцёры і ўсё астатняе, і больш сродкаў, больш ресурсаў чалавечых і фінансавых, то мы можам зрабіць гэта яшчэ больш цікавым. Вось. Ну і на завяршэнне я вярнуся да святкавання у тым же самым Берліне з 9 траўня. Прыйшла ў каментар, ну не ў каментары, мне написала ў асабістыя наша агульная знаёмая Ксенія Луцкіна, якая таксама жыве зараз у Нямецчыне, і яна піша: можа быть, навіна прайшла міма, але ў гэтым годзе ў Берліне на 9 мая забаранілі выкарыстоўваць чырвона-зялёны беларускі сцяг абсалютна афіцыйна. І сапраўды, вот мы калі казалі пра забарону нацысцкай і фашысцкай камуністычнай сімволікі, мелася на ўвазе вот нацыстская
нацысцкай часоў нацысцкай Германии, Советского Союза, але была забаронена і расійская сімволіка, і як вынікае вось чырвона-зялёныя лукашэнскія сцягі, то бок зараз і гэтую сімволіку атрымліваецца прыраўнялі да нацысцкай, да фашысцкай камуністычнай сімволікі. Ну, напэўна, можна так сказаць. Не, ўсё роўна людзі былі з чырвона-зялёнымі і не зусім з трыкалорам таксама былі, не так шмат, іх звычайна затрымоўвалі, але былі проста з выкарыстаннем гэтых трох колераў, проста не ў фармаце чыста сцяга. Беларускія выкарыстоўвалі ў фармаце чыста сцяга, і там на кепке бачыла так налепка нейкая з беларускім сцягам была. То бок трошкі не даглядзелі гэтае. Беларускі сцяг вельмі правамерна прызналі, таму што гэта ўсё ж такі савецкая сімволіка, яна была распрацаваная чыста ў Савецкім Саюзе, і гэта проста камуністычны сцяг, на які налепілі зялёную палоску, таму што ў нас шмат лясоў, ну, тыпу, вельмі правамерна. Ну, па сутнасці, яе прыраўнялі к дыктатуры, к таму, што чаму зараз забараняюць выкарыстоўваць сімволіку савецкую. Дагэтуль да 22-го года можна было спакойна гэта выкарыстоўваць. Зараз усе гэтыя сімвалы, яны выкарыстоўваюць у кантэксце вайны Расіі супраць Украіны. І беларускі вось гэты сцяг лукашэнкаўскі, ён, і дзякуй Богу, немцы зразумелі, што ён сімвалізуе не беларусаў, а ён сімвалізуе вось гэты рэжым, які у тым ліку дапусціў гэтую вайну супраць Украіны. Быў аднім з тых, хто падтрымаў гэтую вайну ў Украіне і даў сваю тэрыторыю. Таму гэта вельмі правамерна, і дзякуй Богу, немцы нарэшце гэта зразумелі, таму што у мяне баліць сэрца, калі там прыязджаеш на нейкія канферэнцыі, таксама ці там даеш нейкую лекцыю дзесьці там в універы, і табе лепяць вось гэты чырвона-зялёны сцяг, тыпу вось Аліна Харысава з Беларусі. Я проста адмаўляюся, тыпу пакуль там не заменяць на нармальны сцяг, таму што гэты сцяг вельмі правамерна сімвалізуе забойствы, парушэнні правоў чалавека і ўсё астатняе. Добра, дзякуй вялікі. На завяршэнне коротка, які улюбёны палітычны мем Аліны Харысавай? Ну, мне трэба паглядзець, я не ведаю, гэта вельмі цяжка. Ну, улюбёны, ён павінен быць адразу хоп і сходу. А калі паглядзець, так это же, знаешь, значит, ну, можа, падабаюцца, але не улюбёны. У меня ёсць з розных краін. Вось мне зараз у першую чаргу прыйшоў у галаву, як ёсць мем-канал у Нямецчыне, які робіць падборку тыпу пра розных палітыкаў, і там была падборка, як кожны з палітыкаў прыходзіць да парикмахераў рабіць фрызуру. І там тыпу Мерц, напрыклад, прыходзіць і кажа, тыпу, вось мне вось тут усё збрэйце, а вось тут пакіньце адзін маус-інзель, тыпу астравок для мышкі. А пасля прыходзіць Аліс Вейдель, якая АФД-лідарка ультраправай партыі, яны супраць мігрантаў, і тыпу яна кажа тыпу, ну мне як звычайна, а у вас, дарэчы, якое грамадзянства? Ну вось такія падборачкі яны робяць. Люблю такое. Дзякуй вялікі. Дарэчы, подписывайтеся на мой інстаграм, я рэпошчу там усе палітычныя мемы, якія мне падабаюцца. О, бачыце, пайшла палітычная у пэўным сэнсе рэклама. Подписывайтеся на інстаграм Аліны Харысавай, каб глядзець, якія палітычныя мемы існуюць, цікавыя і падабаюцца самой Аліне. Ну што ж, паліталагіня, эксперты ў стратэгіі і аналітыцы, сяброўка спісу «Еўрапейскі выбар» Аліна Харысава была з намі ў эфіры. Да сустрэчы, галасуйце, як кажа та самая Мацкевіч, а то панізіце свой статус. Ось ўсё, на сёння, да сустрэчы, жыве Беларусь. Да сустрэчы праз 2 тыдні, жыве вечна.